У Мёрах і Лепелі адкрыліся дзіцячыя цэнтры Карытас. У нядзелю 2 верасня яны былі асвечаны і прынялі першых наведвальнікаў. Адкрыццё і асвячэнне цэнтра ў Мёрах адбылося ў 11 гадзін пасля святой імшы ў касцёле. Сам цэнтр, або як яго яшчэ называюць святліца, размешчаны па вуліцы Паштовай. На яго адкрыццё прыехалі прадстаўнікі чэшскай арганізацыі Карытас, дырэктар Ярослаў Немец і яго намеснік Павел Шымік. Яны таксама аказваюць дапамогу людзям з Беларусі. Помогаем, потому что мы думаем, что надо помогать. И здесь, на Востоку Беларуси, думаем, что много бедных людей, и нам надо так помогать, потому что это наша такая работа, помогать в Каритасе. Новы цэнтр асвяціў пробашч Мёрскай парафіі ксёндз Кшыштоф Мянкіна. Дзеці атрымалі падарункі ад Карытас, якія ўручыў ім ксёндз Андрэй Ніскевіч, дырэктар Карытас Віцебскай дыяцэзіі. Святліца гэта вельмі важнае месца для нас, таму што ёсць дзе спатыкацца дзецям, моладзі, могуць разам праводзіць вольны свой час, могуць робіць якія-то заняткі і не толькі па рэлігіі, але і так якія урокі свае зробіць, сустракацца сваімі сябрамі, папіць гарбаткі, паглядзець тэлевізор. Таму для нас гэта такая вельмі важная і такая вельмі прыемна такі можна назваць падарунак. Спадарня Ганна выказала ўдзячнасць усім, хто спрычыніўся да яго адкрыцця. Конечно, хацелось бы вельмі падзякаваць ксяндзу нашаму дырэктару Віцебскай дыяцэзіі, дырэктару Карытаса, ксяндзу Андрэю Ніскевічу за тое, што ён падтрымаў гэты праект і ўсім, хто далучыўся да гэтай арганізацыі і ўсім спонсарам, якія рабілі гэты ремонт і ўсё гэта выпасажэнне ў гэтай сальцы нашай. У сваю чаргу ксёндз Андрэй падзякаваў спонсарам за магчымасць адкрыцця такіх цэнтраў у Мёрах і Лепелі. Я вельмі удзячны за тое, што ўрэшце вось гэты пробны варыянт нашых святліц, нашага цэнтра для прабывання дзяцей і моладзі гэта адбылося. Мы гэта зрабілі разам з нашымі партнёрамі, супрацоўнікамі, вось з тымі, которые нам дапамагаюць людзьмі, гэта асабліва Карытас польскае, міністэрства замежных спраў Польшы, амбасада Польшы. Яны вельмі многа дапамаглі, амаль усё яны тут зрабілі, дапамаглі нам. Адкрыццё падобнай святліцы ў Лепелі адбылося ў 17 гадзін, таксама пасля імшы ў касцёле. Нядзельную харыстыю узначаліў ксёндз Андрэй, які ў свой час служыў у Лепелі. І падчас казання, і падчас уласна адкрыцця святар падкрэсліў тую думку, што касцёл – гэта не толькі ксяндзы і храмы, а гэта ў першую чаргу супольнасць вернікаў. Гэта не толькі святары, гэта касцёл, гэта людзі. І касцёл гэта не толькі будынак касцёла. Калі гэты будынак будзе пуставаць, калі гэтае памяшканне будзе пуставаць, то няма сэнсу нашых старанняў гэтаму. А калі тут будуць людзі, калі тут будзе дзіцячы смех, радасць, калі дзеці тут будуць азначаць свае дні нараджэнні, ведаеце, гэта вельмі важна. Теперь попросим директора разрезать ленточку и урочисто пойдем в класс и его освещать. Кусочек вырезайте. Себе кусочек, да. Хлопаем, хлопаемся. Ура, да. Ура! У знак адкрыцця была перарэзана чырвоная стужка, а пробашч Лепельскай парафіі ксёндз Уладзімір Заянчкоўскі асвяціў памяшканне цэнтра. У Лепелі дзеці таксама атрымалі падарункі ад Карытас. Іх уручыў ксёндз Андрэй. Яму дапамагалі выхавацелі, якія будуць тут працаваць. Детей надо привлекать, у детей есть желание, дети хотят посещать костел, а тем более, когда будет организована такая светлица, для них будем стараться, работать, и будет все хорошо. Кіраўнік Лепельскага парафіяльнага аддзялення Карытас Міхаіл Маркевіч ад імя ўсіх парафіян выказаў удзячнасць ксяндзу Андрэю і замежным спонсорам за такі падарунак. Всей парафии, все прихожане очень рады, что такой центр открылся здесь у нас в Лепеле. Мы очень благодарны нашим спонсорам. Без спонсоров вообще, наверное, здесь ничего бы не было бы такого. Очень вся парафия благодарна ксяндзу Андрею за его старания, за организацию. У сваю чаргу кіраўнік Карытас Віцебскай дыяцэзіі выказаў надзею, што з сённяшніх дзяцей вырастуць дастойныя людзі. Магчыма, сярод іх будуць знакамітыя, будуць кіраўнікі, якія будуць вырашаць важныя пытанні. І яны будуць памятаць пра тыя шчаслівыя хвіліны, што перажывуць тут разам. Невядома, хто будзе чым займацца ў жыцці, але я думаю, што гэта дзесьці ў глыбіні душы, сэрца складзецца, што ўсё ж такі касцёл гэта тое добро, которое мы павінны разам з усімі людзьмі несці ў свет і
паказваць усім, што мы адно цэлае, што мы адна сям'я, гэта перш за ўсё. Сястра Дар'я Галубкова, якая будзе займацца такімі праектамі ў віцебскай дыяцэзіі, таксама выказала падзяку усім спонсарам і адзначыла, што ў раёнах, у Мёрах, тут у Лепелі не так шмат ёсць месцаў, куды дзеці могуць пайсці, каб пабыць разам. Гэта святліца не толькі прызначана для катэхеза, але таксама для іншых заняткаў, для спатканняў і на інтэграцыйных. Гэта значыць, што сюды будуць прыходзіць і дзеці і з інваліднасцю, таксама можа дзеці пазбаўленыя апекі бацькоў з цяжкім становішчам у сям'і. Гэта таксама паспрыяе іх такой інтэграцыі, сяброўству. Дырэктар Карытас віцебскай дыяцэзіі ксёндз Андрэй паведаміў, што ёсць планы, каб адкрыць падобныя святліцы ў Глыбокім і Оршы. Спадзяёмся, што спонсары падтрымаюць гэтую добрую справу.